Яркая, насычаная палітра, багацце колераў, мноства снежных зімніх і цёплых асенніх пейзажаў і, канешне, безліч кветак. Усё гэта прыхільнік мастацтва знойдзе на выставе жывапісных работ баранавіцкага мастака Ігора Шкіры, чый творчы шлях складае ўжо амаль паўвека. Ну, естественно, художник обязан иметь свой почерк. И дело в том, что я не люблю темные цвета, потому что темнота есть темнота. Радость жизни – это цвет. Когда я поработаю возле холста, у меня совсем другое настроение, у меня сразу поднимается все вокруг, и мне хочется жить, хочется продолжать работу. Маляваць Ігор Владимирович полюбіў з самага дзяцінства. Вучыўся ў мастацкай школе, потым у мастацкім вучылішчы, дзе сярод яго выкладчыкаў быў і народны мастак БССР Леонид Шамялёў. З той пары карціны Ігора Шкіры дэманстраваліся на ўсесаюзных, рэспубліканскіх, абласных і гарадскіх выставах. За плячыма творцы і 7 выстаў персанальных. Работы яго захоўваюцца ў прыватных калекцыях у Францыі, Аўстрыі, Ізраілі і Польшчы. А карціну з выявай цэнтральнай плошчы роднага горада мастак падарыў Баранавіцкаму краязнаўчаму музею. Он достиг такого совершенства в своем ремесле, что его можно называть художником с большой буквы. Но сам стиль – это великолепие декоративного и живописного. Такой насыщенности цвета и такого богатства колорита я, честно говоря, не ожидал. Знаю юбиляра с молодости. И вот та искристость, та искренность, та теплота, умение любить людей, умение обаять людей проявилось в его картинах. Конечно, особенно впечатляет вечер, особенно впечатляет те картины, где есть цветы. Ну, наверное, это близко женскому сердцу. Экспозіцыя ўключае ў сябе 36 жывапісных работ, кожная з якіх дапамагае гледачам убачыць усё тое навакольнае хараство, побач з якім мы праходзім, але якое нярэдка не заўважаем у паўсядзённай спешцы. Далучыцца да прыгожага можна будзе да 31 мая. Алена Ракуць, Алеся Зеленко, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».